Вершы, песні, нават гульні. У дзень роднай мовы беларускіх слоў у рускамоўных садках і школах Брэсцкай вобласці гучыць у разы больш, чым заўсёды. А вось у Манькавіцкай дашкольнай установе Столінскага раёну марафон беларускамоўя на працягу ўсяго года. Белая хустачка, я уже ведаю, я беларусачка. І хачу так тата і мама. Родны край свой любіць, я таксама. Не разовая акцыя, а пастаянная дзейнасць: паважаць культуру сваёй краіны, шанаваць традыцыі, ведаць мову продкаў. У Манькавічах вучаць з маленства. Нават самыя юныя выхаванцы з першых дзён далучаюцца да дзвюхмоўя. А як мы скажем «доброе утро»? Добрай, Раніцы. Добрай раніцы, малайчынка. Дзеля таго, каб беларускія словы былі на слуху пастаянна, у садку штотыднёва ладзяцца традыцыйныя народныя святы, тэматычныя заняткі, культурныя і спартыўныя мерапрыемствы. Коробка тут хаваць. Усе адказваем. За гарлачык гэты дай нам зусім крышку, каб ніколі не хварэць, маннай кашы лыжку. Стварэнне развіваюча-прадметна-прасторавага асяроддзя дае магчымасць паказаць культурную спадчыну нашага раёна, нашай вёскі, а таксама краіны. Мы выкарыстоўваем сучасныя тэхналогіі, якія цікавы нашым выхаванцам. Мая. Куфар. Малайчынка. Назад. Лаўка. Лаўка. Вось такія дыдактычныя гульні педагогі робяць сваімі рукамі. Пры жаданні бацькі могуць паспрабаваць стварыць адмысловы дапаможнікі дома, ну альбо завесці спецыяльны дзіцячы руска-беларускі слоўнік. Ён стане карысным у пачатковай школе, калі на мове пачнецца актыўнае чытанне і пераказванне тэкстаў. У дапамогу нам, педагогам, па выхаванні ў дзяцей патрыятычных пачуццяў і любові да роднага краю быў створаны беларускі куток, у якім размешчаны лялькі ў беларускіх нацыянальных касцюмах, дыдактычныя гульні, інтэрактыўныя кнігі, плакаты, таксама дзіцячы атлас Столінскага раёна, даведнік па роднаму краю. Усё гэта дазваляе замацаваць у дзяцей веды пра сям'ю, дзіцячы сад, вёску Манькавічы, горад Столін. Такія куточкі сёння ствараюцца ў кожнай дашкольнай групе і не толькі ў Манькавічах. Напаўненне рознае, галоўнае, каб інфармацыя была цікавай і зразумелай пэўнаму дзіцячаму ўзросту. А зараз, паглядзіце, яны апрануты ў беларускае адзенне, якое аздоблена беларускім узорам. Пашыраць веды пра мову і культуру дапамагае створаная ў садку беларуская хатка. Экскурсіі і заняткі тут таксама праводзяцца выключна па-беларуску. Што такое ложак, коўдра і посцілка, зразумець і запомніць лягчэй, калі